Ёсць памылковае меркаванне, маўляў, шляхта – гэта такія заможныя людзі, якія сабраліся, прыдумалі сабе гербы, дрэс-код, ды і вырашылі, што яны тут галоўныя. Альбо такое. Шляхта – гэта злыя польскія паны, якія прыгняталі беларускага батрака ў лапцях і сярмязе. Ай-яй-яй! А кім была шляхта насамрэч? Чаму гэтае саслоўе называлі каўчэгам свабоды ды рыцарамі? Мяне завуць Васіль Калач, і ў праекце «Сармат» мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. Як жылі, за што жылі, пра што думалі і марылі нашыя продкі-шляхціцы. Недарма сёння побач са мною меч і зямля. Тут і надалей у нас у кадры не будзе нічога выпадковага. Дык вось, шляхта – гэта найперш пра вайсковую службу ды валоданне зямлёй, галоўным капіталам на працягу доўгіх стагоддзяў. Калі ты шляхціц, то маеш права насіць пры сабе зброю, роўна як і маеш права валодаць зямлёй. Калі не, то маеш толькі абавязак яе апрацоўваць. Тут выключэнне для царкоўных землеўладанняў, але гэта асобная тэма. Але пра ўсё па парадку. Першасна, шляхта – гэта вайсковая каста, саслоўе баяроў. Эліта ў племянным ды феадальным грамадстве. У каго сіла, у таго і ўлада. З ваяроў выходзілі ўсе князі і каралі. Самое слова паходзіць ад нямецкага «шляхт» – бітва. Шляхціц – чалавек бітвы, ваяр. З нямецкай слова перайшло ў польскую, з польскай да нас. Шляхта – гэта закрытая супольнасць, прыналежнасць да якой перадавалася ад бацькі да сына. Таксама і дочкам, але не іхнім дзецям, бо гэта ўжо іншы род. Жанчына простага стану, выходзячы замуж за шляхціца, ставала шляхцянкай, нават калі шлюб быў не першы. Шляхецтва можна было атрымаць ад вялікага князя, на сойме ці ад гетмана на полі бою. У гэтага кам'юніці былі свае правілы, кодексы гонару, табу і абавязкі. Ці не галоўным абавязкам шляхты ў Рэчы Паспалітай быў удзел у паспалітым рушанні. Калі вайна, то маеш сесці ў сядло і гоў на фронт. Калі сам не можаш, бывае, то заданаць на войска. Ці збяры банду галаварэзаў, узброй іх і дасылай замест сабе, але ўдзельнічаць абавязаны. У сярэднія векі, на досведку вялікага княства літоўскага, нашым аналагам шляхты былі баяры, дружыннікі князя. У сучаснай літоўскай мове назва эліты дваранаў дагэтуль боярс. Тэрмін шляхта у нас ужо з часоў Ягайлы. Менавіта ён паводле уніі Літвы з Польшай падсунуў нашым баярам пакет прапановаў у выглядзе шляхецкіх вольнасцяў, ад якіх цяжка было адмовіцца. Але тэрмін баяры, шляхта, зямяне доўга яшчэ жылі паралельна. Адсюль пачынаецца гісторыя пра шляхецкую дэмакратыю. Бо акурат шляхта была палітычнай нацыяй у вялікім княстве літоўскім і далей у Рэчы Паспалітай абодвух народаў. Ужо пасля 1569 году. Не ўсе насельнікі гэтых тэрыторыяў, але шляхта. Свабодныя людзі з абавязкамі і правамі. Грамадзяне. А не проста носьбіты мовы ды генафонду. Усе палітычныя справы ў дзяржаве вырашаліся на соймах і сойміках, ажно да выбараў караля. У элекцыйным сойме мог удзельнічаць кожны шляхціц, таму іх часта і праводзілі ў полі, бо дзе ж ты ўсіх змесціш? І каралём, выбраным, нагадаю, мог стаць кожны, нават іншаземец, як вугорад Стэфан Баторый, швед Жгемонт Ваза або саксонцы Аўгуст II і III. Быў момант нават, калі Іван Грозны хацеў у нас на караля балатавацца. Але куды ж там? Тьфу! Шляхта, канешне, была вельмі розная. Ад шарачковай галоты, калі ў плане побыту ты прынцыпова мала адрозніваешся ад селяніна і не маеш сваіх прыгонных, да буйных магнатаў, патоцкіх, сангушкаў, сапегаў, вішнявецкіх. О, там ужо размах, вядома, і палацы, і землі, і нават прыватныя гарады, як Слуцак ці Нясвіж, якія належалі Радзівілам. Падчас важных галасаванняў
каб прасоўваць свае інтарэсы, тыя самыя сапегі ці радзівілы маглі падкупаць ці нават падпойваць дробную шляхту галоту ці так званых соймікавых рубайлаў, задзіраў хуліганаў, каб сарваць прыняццё няёмкіх пастановаў на сойме. Палітыка такая не змянялася стагоддзямі. Але што важна, па праву шляхціц-галадранец быў роўны радзівілу. Таму менавіта найбагацейшы чалавек Рэчы Паспалітай 18 стагоддзя Караль Радзівіл пані-каханку называў шараговага шляхціча панам-братам. Адсюль мова пра шляхецкае саслоўе як каўчэг свабоды. Казалі, шляхціц на загродзе роўны ваяводзе. Пра што гэта? Пра набор свабодаў. Ты маеш зброю на сваёй зямлі, рабі што хочаш. Дарэчы, менавіта на гэтым фундаменце пазней былі збудаваныя Злучаныя Штаты Амерыкі. Нездарма ж наш шляхціц Тадэвуш Касцюшка ваяваў за свабоду Амерыкі. І нават у часы расійскай імперыі, пасля разбораў Рэчы Паспалітай, калі дзяржаву разарвалі, шляхта памятала, што такое свабода. Таму і падымалі паўстанні ці далучаліся да войска Напалеона. Бо гаворка пра тую свабоду, якой ніколі не было на Масковіі, дзе цар выціраў аб баяраў брудныя боты. Таму шляхта – гэта заўсёды пра свабоду. Зразумела, што шляхецкае саслоўе – гэта і пра дрэс-код, і пра звычаі, і пра спосаб зарабляць, кахаць, піць, есці, думаць, урэшце рэшт. Пра ўсё гэта падрабязна мы раскажам у наступных серыях. Не ўсё адразу. Але ўжо зараз можа вынікнуць рэзоннае пытанне. А куды ж уся гэтая шляхта падзелася? А было яе немала. Да 10-12%. У той час, як у Прусіі ці Расіі, дваранства каля 1% насельніцтва. А давайте палічым, якая ў нас была колькасць войнаў, а пасля паўстанняў ад 16 до 19 стагоддзя, а? Кожнае з іх – гэта антыадбор. У натуральным адборы, як у Дарвіна, гінуць горшыя, а жывуць лепшыя. А тут часта было наадварот. Далей, 19 стагоддзе, разборы шляхты. Расія пайшла бюракратычным шляхам. Трэба было даць арыгінал дакумента, што ты дваранін, каралеўскую ці княскую грамату, а не судовую копію. А дзе ты яе возьмеш? Напрыклад, бацька Янкі Купалы так трапіў пад раздачу і лічыўся недаказаным дваранінам. І такіх гісторыяў дзесяткі тысяч. Узгадайма яшчэ рэпрэсіі пасля антырасійскіх паўстанняў, адабраныя маёнткі, паламаныя лёсы, цэлыя сем'і, сасланыя ў Сібір. Вось і разгадка. Каго забілі, каго выслалі. А хто і забыўся на сваё паходжанне, праз якое было больш праблем, чым карысці. І тут важны момант. А ці была на той час, на 19 стагоддзе, шляхта нашай? Гаворачы па-польску, прыняўшы каталіцтва, змагаючыся з Расіяй, але нібыта за Польшчу. Міцкевіч, Касцюшка, Ваўжэцкі, Манюшка і так далей. Не ўсё так проста. Наша шляхта, за выключэннем мо пінскай, давыдгарадоцкай ці слуцкай, лічыла сябе ліцвінамі, а радзімай тую старую Літву. Польскую ідэю яны прымалі хутчэй насуперак Расіі, як альтэрнатыўны праект, бо уласна беларуская ідэя яшчэ не была сфармуляваная. Час не прыйшоў. Але калі прыйшоў час беларускай нацыі, то фармулявалі яго акурат патомныя шляхціцы. Каліноўскі, Багушевіч, Баршчэўскі, пазней Богданович, Купала, Колас, браты Луцкевічы, Івановскі, Алаіза Пашкевіч – усе яны шляхецкага паходжання. І каб было неяк інакш, каб у гэтых людзях не цякла гэтая кроў, каб іх па-іншаму выхоўвалі, хто ведае, ці была б наогул у нас Беларусь. На сёння ўсё. З вамі быў Васіль Калач у праграме пра шляхецкі спосаб жыцця «Сармат». За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Пра тое, што вам асабіста цікава было б пачуць у наступных выпусках, пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць!